Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Так, трэба дадаць моцнасці і праверыць, што будзе. А зараз пліе. Раз, два, тры, чатыры. Ой! Ой! Што гэта было? Ой! Усё зламалася, вось што! Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Абсалют! Эх, давядзецца ўсё нанова пачынаць, прыбор рамантаваць зноў трэба. Вось і добра, што ён зламаўся. Што? Заўтра за яго возьмешся, а сёння, Цёмачка, адпачыць трэба. Якая клапатлівая у нас Яначка. Ага, нават падазрона, нешта не тое. І як ты прапануеш адпачываць? А зараз пакажу. Феечка, і вы далучайцеся. Станавіцеся абодва роўненька. Будзеце са мной у балетнай школе займацца. Робім нахілы. І раз, два, тры. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Раз, Вось табе і клопат. Ёй проста кампанія патрэбна. А даўно яна балетам захапілася? О, ужо 2 гадзіны. Два, тры. А цяпер будзем рабіць пліе. Паўтарайце за мной. Ага. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Цёма, прысядай разам з намі. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Ты што, спецыяльна? Не, я проста не балерына. Ой, не балерун. Карацей, балет не для мяне. Усё, я пайшоў, трэба прыбор рамантаваць. Чакай. Што? Ну не кідай мяне адну ў Янчынай школе. Цёма, як жа без цябе будзе Лебядзінае возера? Возера? Што за возера? Лебядзіная, ну такая казка ёсць. Па ёй кампазітар Пётр Ільіч Чайкоўскі музыку для балета сачыніў. Так, і я ведаю, прыгожая. А казка цікавая? Ай, вельмі. Раскажы яе, тады я, можа, і застануся. Добра, толькі мне адной не справіцца. Феечка, дапаможаце? З задавальненнем. Цёма, і ты далучайся. Будзеш адну ролю выконваць. Якую галоўную? Галоўную прынца. Я падкажу, што трэба рабіць. Ну, тады добра. Тады пачынаю. Аднойчы прынц Зігфрыд апынуўся на беразе возера. Цёма, выхадзі. Ой, о, возера! А па ім плавалі прыгожыя белыя лебедзі. А дзе лебедзі? Яна, О, лебедзі! Я не лебедзь, я зачараваная прыгажуня Адэта. Вельмі прыемна, прынц Зігфрыд. А хто цябе ператварыў у лебедзя? Злы чараўнік. А хочаш ведаць, як мяне расчараваць? Як? Калі знойдзецца прынц, які паабяцае стаць маім нарачоным і слова не парушыць, то я зноў стану дзяўчынай назаўсёды. Можа, ты згадзішся, Зігфрыд? Ну, не ведаю. У мяне столькі спраў, трэба прыбор адрамантаваць. Цёма, трэба. Ну, добра, абяцаю. Ура! Глядзі ж, слова сваё трымай, інакш я застануся лебедзем. Ну, а не хвалюйся. Прынц сказаў, прынц зробіць. Тады чмокі, я паляцеў. Ляці, ляці, птушачка. Але злы чараўнік даведаўся пра дамову прынца і Адэты і вырашыў парушыць іх планы. Як? Ён ператварыў сваю дачку Адылію у Адэтту і адправіў яе на баль. А вось і я. Ух ты, сапраўды не адрозніць. Вось і прынц Зігфрыд памыліўся. Хадзі сюды. Што? Зараз даведаешся. Шаноўныя госці, пазнаёмцеся, моя нарачоная Адэта. Ха-ха-ха! Вось ты прамахнуўся! Я Адылія! І цяпер Адэта назаўсёды застанецца лебедзем. Ах так! Ну не, ваш падман не лічыцца. Я сваё слова не парушу. Знікні зараз жа. Крыбле, крабле, бумц! Адэта, ты дзе там? Ляці сюды. Лячу, мой прынц! Малайчына, шаноўныя госці, дубль два. Вось мая сапраўдная нарачоная Адэта. Прашу любіць і шанаваць. Ура! З таго часу Адэта больш ніколі не ператваралася ў лебедзя, і сталі яны жыць, пажываць і дабро нажываць. Чакайце! Што? Што? Спачатку танец маленькіх лебедзяў, а потым жыць пажываць. Тры, чатыры. Пам-пам-пам-пам, барарам пам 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 барарам пам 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 па па пам па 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 пам па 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 па. Вось такая цудоўная казка, спадабалася яна табе, Цёма? Вельмі дзякую вам. А балет гэта, оказывается, весело. Але калі я свой прыбор адрамантую? Ты нам дапамог, а мы табе дапаможам. Абавязкова, толькі заўтра, бо зараз час мультфільм глядзець і адпачываць. Ну, добра, заўтра, значыць заўтра. Глядзім. Ну вось і ўсё, дарагія мае. Час рыхтавацца да адпачынку. Так, добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.